Saluton al ĉiuj kaj bonvenon al la dua leciono de Esperanto. Вітаю усіх і запрашаю вас на другі урок мови Есперанта. І першае, з чым мы мусім пазнаёміцца сёння, гэта асабістыя займеннікі. Нашы асабістыя займеннікі гэта мі, я, ві, ты альбо вы, ні, мы, лі, ён, шы, яна, джы, яно, гэта і ілі, яны. Што такое джы? У эсперанта няма катэгорыі роду. То бок, у беларускай мове мы скажам столь яна, крэсла яно і сцяг ён. У мове эсперанта падобнай катэгорыі проста няма. І ўсе нежывыя аб'екты пазначаюцца займеннікам джы, як ангельская it. Таксама бонусам, калі вы памятаеце з мінулага ўроку, што канчатак «а» у нас пазначае прыкметнік, то бок які. Як у эсперанта сказаць «мой», «твой», «наш», «ваш». То бок мы проста дадаем гэты канчатак «а» да займенніка. Такім чынам «мія» – «мой», «вія» – «твой». Фактычна «мой», «ны», «мойскі», «твойскі», «нія» – «наш», «наскі», як кажуць часам, «лія» – «ягоны», «шыя» – «ейны», «джія» – таксама «ягоны» і «ілія» – «іхні». Таксама у мове эсперанта у нас ёсць катэгорыя множнага ліку, і яна для словаў, што маюць у канчатку «о» альбо «а», выражаецца канчаткам «й». Міяй, мае. Напрыклад, лібро. Лібро – кніга. Міяй, ліброй. Мае кнігі. Віяй. Амікой. Аміко – сябар, аміко. Амікой. Ніяй. Нашыя. Нашыя ніяй інтарэсой. Нашы інтарэсы. Ліяй. Ліяй, шіяй, джіяй, іліяй і гэтак далей. То бок усе прыкметнікі, усе назоўнікі у множным ліку у канчатку маюць «е». Бонай амікой. Добрыя сябры. Бона значыць добры. Як вы памятаеце, з папярэдняга ўроку усе дзеясловы, то бок словы, якія пазначаюць, што рабіць, маюць канчатак «і». Эсти – быць, гаві – мець, фарі – рабіць, віді – бачыць, сіді – сядзець. Каб утварыць форму цяперашняга часу, то бок сказаць не «я рабіць», а «я раблю», мы выкарыстоўваем гэты канчатак, канчатак «ас». «Ас» – канчатак, які пазначае цяперашні час. Мы проста замяняем «і» на «ас». І для таго, каб пазначыць асобу, таму што дзеясловы ў эсперанта яны не змяняюцца ў асобах, мы проста выкарыстоўваем займеннік. То бок мы кажам «мі эстас» – «я ёсць», «мі гавас» – «я маю», «мі фарас», «ві фарас», «лі фарас», «ші фарас», «ілі відас», «ні сідас» і гэтак далей, проста выкарыстоўваючы які-небудзь з гэтых займеннікаў. Наконт дзеяслова «эсти», «эстас» мы выкарыстоўваем яго як дзеяслоў-злучнік заўсёды. Напрыклад, калі мы кажам «мі эстас раман», «я раман», «я ёсць раман», «мі эстас студенто», «мі эстас музыкісто», «мі эстас докторо», «мі эстас гомо», «я чалавек» і гэтак далей. Калі ў беларускай мове звычайна мы кажам проста «гэта», у мове эсперанта мы кажам «estas». «Марсо estas planedo». Марс – гэта планета. Каб перадаць катэгорыю адмаўлення, мы выкарыстоўваем
Гэтакім жа чынам, як у беларускай мове, часціцу «не». «Не». «Не» значыць «не». «Mi ne estas» – «я не ёсць». «Mi ne vidas» – «я не бачу». «Ŝi ne vidas» – «яна не бачыць». «Ili ne sidas» – «яны не сядзяць». То бок такім жа чынам, як у беларускай мове. І мы можам проста сказаць «не, я не бачу». «Не, mi ne vidas». Каб зрабіць пытанне, як і ў беларускай мове, мы выкарыстоўваем часціцу «чу». «Чу» – гэта аналаг беларускай часціцы «ці». «Ĉu vi vidas?» «Ĉu vi vidas?» – ці ти бачиш. «Ĉu vi havas?» – ці ти маєш. «Ĉu vi faras?» – ці ти робиш. «Ĉu li faras?» – ці ён робіць. А зараз прапаную вывучыць найбольш важныя злучнікі і прыназоўнікі. Кай. Кай значыць і. Мі, кайві. Я і ты. Мі, кайві. Сед. Сед значыць але. Ви estas акуратай. Акуратай. Акуратныя. Сед. Ви не estas активай. Вы акуратныя, але вы не актыўныя. En значыць у. Mi estas en teatro. Я у тэатры. Sur значыць на. Sur studento estas eleganta palto. На студэнце элегантнае паліто. І kun значыць з. Марія kun Anna sidas en biblioteko. Марыя з Ганнай сядзяць у бібліятэцы. Кай і. Сед але. У en. Sur на. Kun з. У мове эсперанта звычайна склоны, тое, што мы называем склонамі, мы перадаем з дапамогай адмыслоўных прыназоўнікаў. Напрыклад, тое, што мы называем у беларускай мове родны склон, то бок прыналежнасць. У мове эсперанта перадаецца з дапамогай прыназоўніка «de». Напрыклад, libro de mia patro. Patro – айцец. Libro de mia patro – кніга майго айца. Фактычна, кніга ад майго айца. Толькі гэта значыць прыналежнасць, як ангельская of. Libro de mia patro. Domo de mia amico. Дом майго сябра. Domo de mia amico. Я спадзяюся, што гэта не занадта складана. І тут усё зразумела, а вось наступная тэма можа падацца крыху складанай. Але не ўсё так складана, як падаецца на першы погляд. Гэта акузатыў. Мы можам сказаць, што ў мове эсперанта два склоны. Гэта агульны і вінавальны, які мы называем акузатыво. Калі прыгадаць, вінавальны склон адказвае на пытанне «каго?», «што?». Напрыклад, «я кахаю цябе». «Mi amas vin». «Vin». Мы дадаем канчатак «n». «Mi amas vin». «Mi havas», «havas» – «маю», «bileton». «Я маю квіток», «я маю білет». У беларускай мове, калі гэта слова мужчынскага роду, яно не адухаўлёнае, мы звычайна не змяняем гэтае слова ў вінавальным склоне. У мове эсперанта канчатак «n» дадаецца заўсёды. «Mi havas bileton». Пасля «havas» заўсёды будзе канчатак «n». Пасля «estas» – ніколі. У множным ліку мы таксама проста дадаем канчатак «n» пасля «e». Акторо havas interesajn rolojn. Актор мае цікавыя ролі. Актoro havas interesajn rolojn. Kato manĝas muson. Manĝi – есці. Котка есть мышку.
Като манджас мусон. Гэта дазваляе нам у эсперанта выкарыстоўваць свабодны парадак слоў. То бок мы можам сказаць «Він амас ми», «Амас ми він», «Він ми амас», «Като манджас мусон», «Мусон манджас като», «Манджас мусон като», і сэнс ад гэтага не губляецца. Гэта вялікая перавага вінавальнага склону. І хаця на першы погляд можа падацца, што гэта складана, гэта таксама ёсць і ў беларускай мове. І гэта даволі лагічная рэч. Я спадзяюся, што асаблівых складанасцяў гэта у вас не будзе выклікаць, але на першы час проста запомніце, калі вы сустракаеце канчатак «н» у канцы, гэта значыць, што слова з'яўляецца аб'ектам дзеяння. Таксама некаторыя важныя пытальныя словы. «Кіо» – «што». «Кіо estas Esperanto». Што такое эсперанто? «Кіо estas Esperanto?» Mi ne scias, sed mi volas scii. «Кіу» значыць «хто» або «который». «Кіу ви estas?» «Хто ты?» Дарэчы, калі мы спытаем «Кіо ви estas», гэта значыць якая ў цябе прафесія. «Кіо ви estas?» Mi estas studento. «Kio vi estas?» Mi estas inžiniero, mi estas doktoro, mi estas muzikisto і гэтак далей. А «Кіо ви estas» гэта значыць хто ты ў сэнсе як цябе завуць, напрыклад. «Кіо ви estas?» Mi estas Роман. І ў значэнні «который», напрыклад, «Кіу дому estas via», «который» з дамоў, «который дом» твой, «который дом» з'яўляецца тваім. «Кіу дому estas via». То бок слова «кіу» можа ўжывацца і ў значэнні «хто», і ў значэнні «который», «той, который». «Homo kiu parolas» – «чалавек, які гаворыць», «паролі» – «гаварыць». І «kie» – «дзе». Просто «дзе». «Kie». «Kie estas libro de mia amico». «Дзе» – кніга майго сябра. «De mia amico» – нагадваю, «de mia amico» – кніга майго сябра. Што таксама варта адзначыць, слова «kio» можа прымаць канчатак вінавальнага склону. «Kion vi vidas» – «што ты бачыш». «Kion vi vidas». І таксама слова «kiu» можа прымаць і множны лік, «kiui», «который я», і таксама канчатак вінавальнага склону. Напрыклад, якія планы ты маеш? «Kiujn planojn vi havas?» Якія планы ты маеш? «Kiujn planojn vi havas?» Таксама важнай тэмай для эсперанта з'яўляюцца суфіксы, якія дазваляюць нам утвараць ад аднаго кораня розныя словы. Напрыклад, самыя такія простыя суфіксы – гэта суфікс «іст», які ёсць і ў беларускай мове. Напрыклад, эсперантісто, спецыялісто, тракторісто, матэматыкісто. Як робіцца зразумела, суфікс «іст» пазначае паслядоўніка, прыхільніка нейкай ідэі, напрыклад, комуністо, або проста чалавека нейкай прафесіі. Вось эсперантісто, тракторісто, матэматыкісто. Больш цікава суфікс «ін». Суфікс «ін» дазваляе нам утвараць фемінітывы. Фемінітывы, то бок словы жаночага полу, якія маюць значэнне асобы жаночага полу. Бо роду у нас няма, але ёсць паняцце пола. Такім чынам, эсперантістіно мы проста дадаем яго як наступны суфікс, а канчатак маркер часткі мовы дадаем у канцы. Спецыялістіно – спецыялістка, аміко – сябар, амікіно – сяброўка. І у нас было слово «патро», якое значыць «айцец», «патріно» – «маці». І апошняе на сёння – гэта вызначаны артыкль. Вызначаны артыкль «ла». Калі вы ведаеце, ці вывучалі ангельскую мову, ён адпавядае «the». У эсперанта, хачу вас адразу папярэдзіць, гэта факультатыўная тэма, факультатыўная частка мовы, так скажам. То бок Заменгоф сам пісаў, што для людзей, у чыёй мове няма артыкляў, не абавязкова яго выкарыстоўваць, прынамсі, першы час. То бок, калі вы будзеце памыляцца, прапускаць гэты артыкль, гэта не з'яўляецца нейкай цяжкай памылкай.
Але каб вы разумелі тэксты, дзе сустракаецца артыкль у далейшым, я растлумачу вам яго значэнне. Артыкль «ла» пазначае нешта кшталту гэты, вышэй узгаданы, той самы, вось гэты, тое, пра што мы ўжо ведаем. Для прыкладу такая фраза. Mi vidas tablon. Я бачу стол. То бок, тут я уводжу пэўны аб'ект. Sur la tablo estas libro. То бок, на тым самым стале, які я ўжо ўвёў, як гэта сказаць, наша разуменне, sur la tablo estas libro, на тым самым стале ёсць кніга. І потым la libro estas lernolibro de Esperanto. І тая самая кніга, якую я увёў у гэтым сказе, гэта падручнік эсперанта. Я спадзяюся, што гэты прыклад дасць вам магчымасць лепей зразумець, як працуе артыкль, але калі вы зараз гэта не зразумелі, то можаце не хвалявацца, таму што гэта не настолькі важная тэма, проста мне важна, каб у тэкстах, якія будуць у нашай групе, вы маглі разумець, што значыць гэтае самае «ла». А на сёння ў нас усё. Я спадзяюся, што было не зашмат інфармацыі для вас, таму што я сам крышачку стаміўся. Увесь канспект уроку будзе ў нашай групе. Калі у вас будуць нейкія пытанні, нейкія заўвагі, абавязкова пішыце ў чаце, мы на ўсё адкажам. Dankon por la atento, kaj ĝis revido. Да пабачэння!